Ганс Хрыстіян Андерсен. Брыдкае качаня. Добра было за горадам. Стаяла лета. На палях ужо залацілася жыта, авёс зелянеў, сена было складзена ў стагі. Па зялёным лузе пахаджваў даўганогі бусел і балбатаў па-егіпецку. Гэтай мове ён навучыўся ў сваёй маткі. За палямі і лугамі цягнуліся вялікія лясы, а ў лясах былі глыбокія азёры. Так добра было за горадам. Проста на сонейку стаяла старая сядзіба, акружаная глыбокімі равамі з вадой. Ад сцен дома да самай вады рос лопух, ды такі вялікі, што маладыя дзеці маглі стаяць пад самымі буйнымі яго лісцямі на ўвесь рост. У гушчары лопуху было гэтак жа глуха і дзіка, як у самым густым лесе. І вось там і сядзела на яйках качка. Сядзела яна ўжо даўно, і ёй гэта даволі такі надакучыла. Да таго ж яе рэдка наведвалі. Іншым качкам больш падабалася плаваць па канаўках, чым сядзець у лапухах ды кракаць з ёю. Нарэшце яйкавыя шкарлупіны затрашчалі. Піп-піп-піп-піп запішала ўнутры. Усе яечныя жаўткі ажылі і высунулі галоўкі. «Крак-крак!» – сказала качка. Качаняты сяк-так выкарабкаліся са шкарлупін і пачалі азірацца навокал, разглядаючы зялёныя лісці лопуху. Маці не перашкаджала ім, зялёны колер карысны для вачэй. «Ах, які вялікі свет!» – сказалі качаняты. Дзіва што, цяпер ім было куды прастарней, чым тады, калі яны ляжалі ў сваёй шкарлупіне. «Ці не думаеце вы, што тут і ўвесь свет?» – сказала маці. «Куды там? Ён цягнецца далёка-далёка, туды за сад, у поле свяшчэнніка, але там я зроду не была. Ну што, ці ўсе вы цяпер тут?» І яна ўстала. «Ах, не ўсе. Самая вялікая яйка, зусім цэлая. Ах, ды калі ж гэтаму будзе канец? Я хутка зусім страчу цярплівасць». І яна уселася зноў. «Ну, як справы?» – спытала старая качка, якая прыйшла яе наведаць. «Ды вось, з адным яйкам ніяк не магу справіцца», – сказала маладая качка. «Усё не лопаецца. Затое паглядзі на малютак. Якія прыгожыя, усе як адзін выліты бацька. А ён, нягоднік, нават не наведаў мяне ні разу». «А ну, пакажы мне яйка, якое не лопаецца», – сказала старая качка. «Павер мне, гэта яйка індычкі. Вось акурат гэтаксама і мяне раз ашукалі. І колькі клопатаў мне было з гэтымі індычанятамі. Я ніяк не магла завесці іх у ваду. Кракала, не ідуй, ды і годзе. Дай хіба я яшчэ раз зірну. Ну так і ёсць. Індычкі. Ай, кінь ты яго, да ідзі лепш вучыць сваіх дзетак плаваць». Не, я ўжо лепш пасяджу яшчэ трошкі, сказала маладая качка. Я столькі сядзела, што можна і яшчэ пасядзець. Ну і сядзі, сказала старая качка і пайшла. Нарэшце лопнула і вялікая яйка. Піп-піп
прапішчала птушаня і вывалілася з яйка. Але ж якое яно было вялікае і брыдкае! Качка агледзела яго. Надта вялікае, сказала яна, і зусім не падобнае да іншых. Можа, і сапраўды гэта індычаня. Ну, ды ў вадзе яно ў мяне пабывае, хоць бы мне прыйшлося спіхнуць яго туды сілком. Назаўтра надвор'е было цудоўнае, зялёны лопух быў заліты сонцам. Качка з усёй сваёй сям'ёй накіравалася да канавы. Бултых! І яна апынулася ў вадзе. Крак-крак! Паклікала яна. І качаняты адно за адным таксама бултыхнуліся ў ваду. Спачатку вада закрыла іх з галавой, але яны зараз жа вынырнулі і спрытна паплылі ўперад. Лапкі ў іх так і працавалі. Нават брыдкае шэрае качаня не адставала ад астатніх. Якое ж гэта індычаня, сказала качка. Вунь як добра грабе лапкамі і як прама трымаецца. Не, гэта мой уласны сын. Ды ён і не такі ўжо і брыдкі, калі добра прыгледзецца да яго. Ну, жыва за мной. Я зараз павяду вас у нашу кампанію. Мы пойдзем на птушыны двор. Толькі трымайцеся бліжэй да мяне, каб хто-небудзь не наступіў на вас. Ды асцерагайцеся кошак. Хутка дабраліся да птушынага двара. Бацюхны! Што тут быў за шум? Дзве сям'і качак біліся за адну галоўку вугра, а ўрэшце гэтую галоўку схапіла кошка. Ай, так яно заўсёды бывае на белым свеце, сказала качка і аблізнула язычком дзюбу. Ёй самой хацелася пакаштаваць вугровай галоўкі. Ну, варушыце лапкамі, сказала яна качанятам. Кракніце і пакланіцеся вон той старой качцы. Яна тут знатнейшая ад усіх. Яна іспанскай пароды і таму такая тлустая. Бачыце, у яе на лапцы чырвоная стужачка, вельмі прыгожа. Гэта вышэйшая адзнака, якую толькі можа заслужыць качка. Гэта значыць, што яе не хочуць згубіць. Па гэтай стужачцы яе адразу пазнаюць і людзі, і жывёлы. Ну, жыва! Ды не трымайце лапкі разам. Добра выхаванае качаня павінна выварочваць лапкі ў бакі, як бацька і маці. Вось так, глядзіце. А цяпер нахіліце галоўкі і скажыце «крак». Яны так і зрабілі. Але іншыя качкі агледзелі іх і гучна загаманілі. Ну вось, яшчэ цэлая зграя, нібы без іх нас мала было. Адно вунь, вунь якое, брыдкае, каму, яму тут не месца. І адразу ж адна качка падляцела і дзеўбанула яго ў шыю. Не чапайце яго, сказала качка маці. Яно ж вам нічога не зрабіла. Гэта так, але яно такое вялікае і дзіўнае, прасіпела злая качка. Яму трэба добра даць. Слаўныя ў цябе дзеткі, сказала старая качка з чырвонай стужачкай на лапцы. Усе вельмі мілыя, апрача аднаго. Гэтае не ўдалося. Каб яго перарабіць. Гэта ніяк немагчыма, ваша міласць, адказала качка маці. Яно не прыгожае, але у яго добрае сэрца. І плавае яно не горш, асмелюся вам сказаць, а нават лепш за іншых. Я думаю, з часам яно выраўняецца і паменшае. Яно вельмі доўга праляжала ў яйку, і таму не зусім удалося. І яна пачухала яму спінку і разгладзіла перцы. Апрача таго, яно качар, а качару прыгажосць не патрэбна. Я думаю, што яно вырасце дужым і пракладзе сабе шлях у жыцці.
Ай, астатнія качаняты вельмі, вельмі мілыя, сказала старая качка. Ну, будзеш як дома, а калі знойдзеце галоўку вугра, можаце прынесці яе мне. Вось качаняты і пачалі трымаць сябе як дома. Толькі да беднага качаняці, якое вылупілася пазней за другіх і было такое брыдкае, чапляліся ўсе як ёсць. Яго дзюбалі, штурхалі і дражнілі не толькі качкі, але нават і куры. Ай, занадта вялікая, занадта вялікая, занадта вялікая, казалі яны. А індык, які нарадзіўся са шпорамі на нагах і таму лічыў сябе імператарам, надзьмуўся і быццам карабель на ўсіх парусах падляцеў проста да качаняці, паглядзеў на яго і сярдзіта залапатаў. Грабеньчык у яго так і наліўся крывёю. Бедная качаня проста не ведала, што яму рабіць, куды дзявацца. І трэба ж было яму нарадзіцца гэтакім брыдкім, што ўвесь птушыны двор смяецца з яго. Так прайшоў першы дзень, а потым стала яшчэ горш. Усе праганялі беднае качаня, нават браты і сёстры сярдзіта гаварылі яму: «Хоць бы кошка схапіла цябе, няшчасная пачвара!» А маці дадавала: «Вочы б мае цябе не бачылі!» Качкі шчыпалі яго, куры скублі, а дзяўчына, што давала птушкам корм, адштурхвала яго нагою. Нарэшце качаня не вытрымала. Перабегла двор і праз агароджу. Маленькія птушачкі спалохана вылецелі з кустоў. Яны спалохаліся мяне. Такое я брыдкае, падумала качаня і пабегла з заплюшчанымі вачамі далей. Яно бегла, не спыняючыся, пакуль не апынулася ў балоце, дзе жылі дзікія качкі. Тут яно праляжала ўсю ноч. Яно стамілася, яму было вельмі сумна. Раніцою дзікія качкі падняліся з гнёздаў і ўбачылі новага таварыша. Што гэта за птушка? Гэта што за птушка? Качаня круцілася і кланялася ва ўсе бакі, як умела. Ну і брыдкая ж ты, сказалі дзікія качкі. але нам гэта ўсё роўна, толькі не падумай, калі ласка, парадніцца з намі. Небарака, дзе ўжо яму было думаць аб гэтым? Толькі б дазволілі яму пасядзець тут у чароце ды папіць балотнай вадзіцы. Так прасядзела яна ў балоце 2 дні. На 3-й дзень туды прыляцелі 2 дзікія гусакі. Яны толькі нядаўна вылупіліся з яек і таму вельмі важнічалі. «Слухай, браток», — сказалі яны, — «ты такая смешная пачвара, што нават падабаешся нам. Хочаш бадзяцца з намі і быць вольнай птушкай? Тут паблізу ёсць другое балота, там жывуць вельмі міленькія дзікія гускі-панемкі. Яны ўмеюць гаварыць рап-рап. Ты такая пачвара, што чаго добрага можаш спадабацца ім». Піф-паф! Пачулася раптам над балотам, і абодва гусакі ўпалі ў чарот мёртвымі. Вада пачырванела ад крыві. Піф-паф! Пачулася зноў, і з чароту паднялася цэлая чарада дзікіх гусей. Пайшла страляніна, паляўнічыя акружылі балота з усіх бакоў, некаторыя з іх заселі нават у навіслым над балотам галлі дрэў, блакітны дым воблачкамі ахутваў дрэвы і слаўся над вадой. Па балоту бегалі паляўнічыя сабакі, шлёп, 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 чароты асака хісталіся ў бакі, беднае качаня было ні жывое, ні мёртвае ад страху. Толькі яно хацела было схаваць галаву пад крыльца, як раптам проста перад ім апынуўся паляўнічы сабака з высунутым языком і злоснымі вачыма. Ён паглядзеў на качаня, выскаліў вострыя зубы, шлёп-шлёп, пабег далей.
Не крану, подумала качаня и вздыхнула вольней. Видать, я такое брыдкое, что нават собаку агідна з'есці мяне. І яно затаілася ў чароце. Над галавой яго раз-пораз свістаў шрот, чуліся стрэлы. Страляніна сціхла толькі пад вечар, але качаня доўга яшчэ баялася вырухнуцца. Прайшло некалькі гадзін. Нарэшце яно адважылася ўстаць, асцярожна глядзелася і кінулася бегчы далей па палях і лугах. Дзьмуў такі моцны вецер, што качаня ледзь-ледзь магло рухацца. К ночы яно дабегла да беднай хаткі.